Я, Добушаў Дзяніс, вучань 7 Б класа сярэдняй школы нумар 3 горада Крыча. Сёння я прачытаю верш майго любімага пісьменніка Паўліка Труса з урывка паэмы «10 падмурак». Падаюць сняжынкі. Падаюць сняжынкі, дыяменты росы, падаюць бялюткі за маім акном. Расчасалі вішні, шоўкавыя косы і ўранілі долу снегавы вянок. Дзесьці ў прасторах празвенелі бомы, дацвілі пялёсткі, нечыя тугі. І, здаецца, зноўку еду я дадому, пераведаць родных, блізкіх, дарагіх. Адхінае вечар тонкія мярэжы, на акне альвасы дагарэлі ў сне, а ў душы квяцістасць і такая свежасць, і з вачэй усмешкі сыплюцца на снег.